Але вось гэтаму Ізяславу Мсціславічу, панове, Лагойск належаў не вельмі доўга. А калі ягоны бацька Мсціслаў Уладзімірович памёр, то вось кіеўскія князі сабраліся за сталом, радняўся, паселі, і вось на гэтым сходзе родзічаў вырашылі ўсё ж такі Лагойск вярнуць назад. Дынастыі полацкіх князёў. Спужаліся, мусіць. Ну і вось Лагойск зноў стаў у складзе полацкага княства. А ў 1180 годзе, панове, дык Лагойскі наогул стаў цэнтрам Лагойскага самастойнага княства. Гістарычная даведка. Лагойскае княства. Удзельнае княства полацкай зямлі ў 12-15 стагоддзі з цэнтрам у Лагойску. Першым яго ўладальнікам у 1127 годзе быў Брачыслаў, сын полацкага князя Давыда Усяславіча. Непасрэдна лагорскімі князямі іпатеўскі летапіс называе Усяслава Мікуліча і Васільку Валадаравіча. Не пазней, як у першай палове 14 стагоддзя Лагойскае княства ўваходзіць у склад Вялікага княства Літоўскага. У другой палове 14 стагоддзя належала Войшвілу, сыну Кейстута. У 1387 годзе Ягайла Лагойскае княства аддае свайму брату Скіргайлу, які фактычна быў яго намеснікам у Вялікім княстве Літоўскім. Калі вось, панове, Лагойск быў цэнтрам Лагойскага княства самастойнага, то падзей тут, панове, адбывалася столькі, што ой-ой-ой, тут без не разабрацца. Ну, аднаго чага варта, вось калі тут Ягайла Лагойск перадаў вось Свідрыгайлу, брату свайму, ну, што той дапамагаў яму ў вайне супраць іх няшчаднага брата Андрэя Полацкага. Тут тады была і блога Полацка, тут і уцёкі Андрэя ў Пскоў, і вяртанне ў Полацк, і сяброўства з магістрам інфлянскага ордэна. Але вось Свідрыгайлу, панове, доўга ўладарыць тут не прыйшлося. Ён быў атручаны ў Кіеве, і там быў у Кіева-Печэрскіх лаўрах і пахаваны. І вось тут тады з'явіліся ў Лагойску новыя такія гістарычныя асобы. Гэта князі чартарыйскія. Першым з князёў чартарыйскіх тут пачаў уладарыць такі Васіль Чартарыйскі. Гэта яму вось вялікі князь Ягайла ў 1393 годзе падараваў, значыцца, Лагойск. Але вось чартарыйскія неяк пазней выпусцілі вось са сваіх рук Лагойск і атрымалі назад яго толькі ўжо ў 1461 годзе. А вярнуў Лагойскім ужо сын Ягайлы Казімір Ягайлавіч. І атрымаў Лагойск тады ўжо сын Васіля Чартарыйска Александр Чартарыйскі. Пасля вось Александра Чартарыйска, паважанае панства, тут у Лагойску ўладарыў ужо ягоны сын Сямён Чартарыйскі. Это быў шчаслівы бацька. У яго было шмат сыноў і дзве дачушкі, Соф'я і Александра. Ну і ўжо Сямён, значыць, думаў, што калі памрэ, то Лагойск будзе належаць аднаму з ягоных сыноў, мусіць, старэйшаму хацеў перадаць. Але часы тады, панове, былі, цяжкія. На нашу зямлю пачалі рабіць набегі крымскія татары. І вось падчас гэтых баёў тут гарэў Лагойск неаднойчы, і падчас гэтых баёў і былі забітыя усе сыны Сямёна Чартарыйскага. І засталіся яго толькі дзве дачкі. І вось ён пачаў вырашаць, каму ж дачок аддаць Лагойск. Значыцца, а пасля ўзяў і падзяліў Лагойск папалам. Значыцца, да рэчкі Гайна гэтую частку аддаў дачцэ Соф'і, а за рэчкай Гайна, значыцца, гэтую частку аддаў ужо дачцэ Александры. І вось на гэтых дзяўчатах чартарыйскіх і згасла лагойская галіна гэтых князёў.
Ну и вось Александра Семеновна Чартарейская першы раз аўдавела и вышла замуж у другі раз. И другі раз вышла замуж за Васіля Тышкевіча. И вось Василь Тышкевич, кажется, калі приехал у Логойск сюды, то ён настолькі уподобаў гэты город. Тут у рэчцы Ганя рыбу ловил, тут, значится, вось кругом собаки гаўкаюць, гусі гергечуць, курки сакочуць. Ну, уподобаў ён гэты город. Уподобаў гэты город и вырашыў попросить у Софьи, значится, уже Чартарейской, ну, у сестры Жончиной, каб тая и свою полову ему отдала, продала. Ну, але тая ніяк не згаджалася, не хацела двойчы адмаўляцца ніяк ад бацькаўшчыны, а пазней все ж таки продала. Але праз 7 гадоў Тышкевич яе угаворваў, і все-таки ў 1531 годзе Софья продае, значит, свою частку Логойской сястры, ну, Тышкевичам, и вось таго часу Тышкевича больш ніколі Логойск з рук не выпускали. Логойск стаў галоўнай рэзідэнцыяй Тышкевичаў на Беларусі. Калісьці ў Логойску, панове, было аж 2 манастыры. Тут былі і уніяцкія храмы, і праваслаўныя храмы. Але да нашых дзён, паважанае панство, дайшла вось толькі гэтая мураваная царква, пабудаваная яшчэ Піем Тышкевічам напрыканцы 19 стагоддзя. І асвечана гэта царква ў гонар свяціцеля Мікалая.